Гомель – один з самых старажытных городов Беларуси. Ужо у сярэднявеччы гандлёвыя шляхі звязвалі яго з Киевом, Смоленском, Заходней Русью, Византией. Аднак скарбы Гомельшчыны прыцягвалі не толькі купцоў. У розныя часы мясцовым жыхарам даводзілася абараняцца ад скіфскіх плямёнаў і ардынскіх татараў, казацкіх загонаў і нямецкіх атрадаў. Уся ваенная гісторыя краю і краіны наогул прадстаўлена ў Гомельскім абласным музеі ваеннай славы. Гомельскі абласны музей ваеннай славы знаходзіцца па адрасе горад Гомель, вуліца Пушкіна, дом 5. Мае філіял музей крыміналістыкі, які можна знайсці ў гэтым жа горадзе на вуліцы Пушкіна ў доме нумар 1. Тут захоўваюцца экспанаты ваеннай тэматыкі, пачынаючы з каменнага веку і да нашых дзён. 90% з іх – арыгіналы, і многія існуюць у адзіным асобніку. Наведвальнікі могуць убачыць у музеі біклажку Адольфа Гітлера, асабістыя рэчы савецкіх салдат са смяротнымі аўтографамі варожых куляў, зямлю, на якой калісьці стаялі спаленыя фашыстамі вёскі, і многа іншае. Гомельскі музей ваеннай славы – жывая энцыклапедыя падзей, якія не павінны паўтарыцца. Гомельскі музей ваеннай славы даволі малады. Стваралі яго ў два этапы. Першая чарга музея, экспазіцыя пад адкрытым небам, пачала дзейнічаць у 2004 годзе, напярэдадні 60-годзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Унікальная выставачная пляцоўка, якая змяшчае каля 40 адзінак ваеннай тэхнікі. У 2005 годзе пачаў працаваць увесь музейны комплекс. Стацыянарная экспазіцыя размясцілася ў двухпавярховым будынку. На ўрачыстай цырымоніі адкрыцця прысутнічаў прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Рыгоравіч Лукашэнка. Тады першыя госці прайшліся па выставачных залах, дзе захоўваюцца ваенныя артэфакты, а многія з якіх пабывалі ў сапраўдным баі. А праз 5 гадоў, у 2010-м, да комплексу далучыўся музей крыміналістыкі. Гэта адзіная ў краіне экспазіцыя падобнай тэматыкі, якую можна свабодна наведваць. Пра крымінальныя падрабязнасці мы хутка дазнаемся. Пачынаем займальную экскурсію па Гомельскім музеі ваеннай славы. Сёння смела можна сказаць, што на адкрытай выставачнай пляцоўцы Гомельскага музея прадстаўлена самая вялікая ў краіне панарама ваеннай тэхнікі 20 і 21 стагоддзя. Усяго на адным гектары зямлі супрацоўнікі установы змаглі змясціць амаль 40 буйнагабарытных экспанатаў, якія ў свой час супрацьстаялі агню праціўніка і абаранялі краіну. А пачынае летапіс ваеннай тэхнікі ў музеі савецкая баявая машына БМ-13, больш вядомая як «Катюша». Яна заслужыла звання «Зброя перамогі». «Катюшы» пачалі сваю службу з першых дзён Вялікай Айчыннай. 14 ліпеня 1941 года батарея капітана Івана Андрэевіча Флёрава зрабіла з 7 пускавых установак 2 залпы па чыгуначнай станцыі Орша, на якой сабралася вялікая колькасць нямецкіх эшалонаў з войскамі, тэхнікай, боепрыпасамі, гаручым. У выніку атакі чыгуначны вузел знішчылі дашчэнту. Праціўнік панёс цяжкія страты ў жывой сіле і тэхніцы. Рускія ператварылі ўсё навокал у пекла. Менавіта так апісвалі тую бітву фашысцкія захопнікі, што засталіся ў жывых. Чуткі пра магутныя і надзейныя «Катюшы» на пачатку вайны разляцеліся па ўсім саюзе і рэактыўную зброю пачалі выкарыстоўваць на ўсіх франтах. Усяго ў Гомельскім музеі ваеннай славы прадстаўлена некалькі дзясяткаў экземпляраў рознай ваеннай тэхнікі часоў Вялікай Айчыннай вайны, а таксама зброі другой паловы 20-го стагоддзя, якая ўжывалася ў розных ваенных канфліктах і бараніла межы нашай радзімы ў мірны час.
Напрыклад, зенітно-ракетны комплекс «Двіна-С-75». Гэта ён перапыніў палёты амерыканскіх самалётаў-разведчыкаў у небе над тады яшчэ савецкім горадам Свердловскам. Савецкая ракетная установка ў сярэдзіне мінулага стагоддзя стала сапраўдным прарывам у справе абароны дзяржаўнай мяжы. 7 кастрычніка 1959 года шпіён тайваньскіх ваенна-паветраных сіл быў збіты комплексам С-75-12 паблізу Пекіна на вышыні 20 600 метраў. Гэта быў першы самалёт у свеце, знішчаны зенітна-кіруемай ракеты. 1 мая 1960 года над Свердловском быў збіты самалёт-разведчык У-2 военно-паветраных сіл США. Пілот Гары Паулс быў узяты ў палон. Дзвіна удзельнічала ў розных войнах: у В'етнаме, Афганістане, у араба-ізраільскім канфлікце ды іншых. У некаторых краінах гэта мадыфікацыя выкарыстоўваецца і сёння. Савецкі Саюз надзейна ўмацоўваў свае пазіцыі ў небе. Самыя значныя крылатыя абаронцы сёння красуюцца ў Гомельскім музеі ваеннай славы. Напрыклад, савецкі знішчальнік, распрацаваны ў 50-е гады на авіязаводзе імя Сухога. Менавіта на Су-7Б у 1956 годзе упершыню быў прадалены гукавы бар'ер. А побач раскінуў крылы савецкі штурмавік больш позняга перыяду Су-25, вядомы як «Град». У вясну 1980 года 4 Су-25 праходзілі ў Афганістане выпрабаванні боем, паказаўшы поўную перавагу над сваімі канкурэнтамі Як-38. А затым штурмавікі сталі сапраўднымі героямі той вайны, як і іх пілоты. Дарэчы, каманда, якая ствараецца ў небе, часцяком перарастае ў сапраўднае сяброўства. Менавіта на гэтым самалёце ў Афгане ваяваў герой Савецкага Саюза Уладзіслаў Фёдарович Ганчарэнка. Цяпер ён завітвае ў музей, каб проста памаўчаць пра мінулае разам са сваім крылатым таварышам. Прадстаўлены ў музеі і мадэлі самых вядомых на прасторы былога Саюза верталётаў. Гэта Мі-8 і Мі-2. Мі-2 прызначаны для выканання мноства грамадзянскіх і ваенных задач. Мі-8 РЭП. На такіх верталётах і зараз перавозяць грузы, з іх дапамогай змагаюцца з пажарамі і аказваюць першую медыцынскую дапамогу ў паветры. Верталёт радыёэлектроннай барацьбы, шматмэтавая ваенная мадэль, якая можа блакіраваць усю радыёэлектроніку суперніка на адлегласці 15 кілометраў. Гэта самы масавы верталёт у краінах былога СССР. Сучаснай мадыфікацыі сёння з поспехам нясуць пагранічную службу, ахоўваюць тэрыторыю нашай краіны, а таксама яшчэ 50 дзяржаў па ўсім свеце. У Гомельскім музеі ваеннай славы ёсць экспазіцыі, цалкам створаныя рукамі супрацоўнікаў. Гэта стылізаваны санітарны цягнік перыяду Вялікай Айчыннай вайны. Такія эшалоны часта падыходзілі да самай лініі фронту, і санітары, а дакладней санітаркі, зусім юныя дзяўчаты, выносілі параненых з поля бою. Састаў амаль заўсёды суправаджала зенітная ўстаноўка, якая адбівала агонь нямецкіх знішчальнікаў. Пакуль зенітка адстрэльвалася, медсёстры аказвалі першую дапамогу, а хірургі рабілі складаныя аперацыі, каб выратаваць салдат. Бо на вайне кожная секунда на рахунку. На сценах стылізаванага вагона вісяць партрэты тых, хто, рызыкуючы сваім жыццём, ратаваў іншых. І так часта здаралася, што цяжка паранены баец у свае апошнія хвіліны бачыў менавіта гэтыя твары. А мы з вамі будзем памятаць іх подзвіг.
Стационарная экспозиция Гомельского областного музея военной славы складается с 8 залов, которые рассказывают про военную историю Гомельщины и всей Беларуси. А начинается военная одиссея у зале военной истории Гомельщины со старожитных часов до конца 19-го стагоддзя. Тут представлена зброя, с якой выживали первые насельники этой земель. Каменные сякиры, наконечники дзидов и стрел, лязо с кременем, танчэйшыя за волос – все это датуется 3-м стагоддзем до нашей эры. У соседней витрине можно убачить наконечник монгольской стрелы. Такая зброя з'явилась на Гомельщине у 12-13 стагоддзях под час монгольского нашествия. Тады Гомель был цалком спалены. Дарэчы, трагічныя падзеі будуць адбывацца ў гэтых мясцінах неаднойчы. Але ведалі нашы землі і немало перамог. У складзе Вялікага княства Літоўскага 600 гадоў таму беларусы дапамаглі разграміць Тэўтонскі ордэн падчас знакамітай Грунвальдскай бітвы. У 1772 годзе Гомельшчына пераходзіць у панаванне Расійскай імперыі. У экспозиции музея мы бачим господаров Гомеля тых часов, князев Румянцевых и Паскевичев. Яны так само у свой час обороняли белорусские земли от захопников. Петр Александрович Румянцев отбил атаки османов. Иван Федорович Паскевич допомог здобыть перемогу в войне с Наполеоном. Подтверждение тому узнагороды князя Паскевича за битву под Бородино и за узятие Парижа, да вядома трофейная зброя тых часов. 20-е стагоддзе не было лагодным до белорусских землев. У 1904 годе почалася русско-японская война. Про яе, а так само про революционные подеи на Гомельщине распавядае экспозиция іншай выставочной залы. Тут представлены сапраўдны японский церемониальный меч, перакрыжаваны с русской шашкой. Русско-японская война была проиграна у вырашальной Цусимской битвы. Менавіта гэтыя падзеі выліліся у першую русскую революцию 1905-1907 годов, а затым и у грамадзянскую войну 1917-1922 годов. Про трагічныя падзеі распавядае зброя тых часоў. Вось знакаміты пістолет Паппі. Гэта значыць шанюк. Ствараўся ён для разведчыкаў, але атрымаў мянушку студэнцкі, таму што за невысокага кошту яго набывала моладзь. А побач маузер К-96 з вялікай драўлянай кабурой. Менавіта з такой зброяй вяршылася кастрычніцкая рэвалюцыя на тэрыторыі Беларусі. Ёсць у залах музея і артэфакты першых сусветных. Напрыклад, знакаміты прускі шлем пікельхаўба або шлем з пікай, які ніяк не бараніў ад куль і асколкаў, і ў 1916 годзе быў заменены на не менш вядомы нямецкі шлем М-16. Нельга абысці і адзін з галоўных сімвалаў грамадзянскай вайны ў Расіі. Шалом суконны, волатаўскі, ён жа будзёнок. У гэтым галаўным уборы салдаты чырвонай арміі ваявалі ажно да 1940 года. Затым будзёнаўку змяніла знакамітая шапка-вушанка. Асобная частка залы прысвечана пачатку Другой сусветнай вайны. Ашалелы выгляд Гітлера на архіўных здымках, значок нацысткай партыі, які самі немцы называлі «бычынае вока», узбраенне салдат вермахта. Гэтыя трафеі распавядаюць пра пераможнае шэсце гітлераўцаў па Еўропе. Нямецка-фашысцкія захопнікі ўпершыню атакавалі Гомель у пачатку ліпеня 1941 года. Закідвалі вось гэтымі бомбамі. Асколкі адной з іх значна пазней знайшлі ў цэнтральным гарадскім парку. Пра тыя жахлівыя падзеі нагадвае і зямля, перамяшаная з гільзамі і кулямі, ды абгарэлыя камсамольскія білеты. Гітлер планаваў захапіць Гомель за некалькі дзён, не атрымалася.
Мясцовыя жыхары выкапалі 28 кіламетраў процітанкавых ірвоў і здолелі спыніць наступ. Але хутка пачаліся масавыя атакі з паветра. На гэтых кадрах, зробленых з варожага самалёта, відаць, як горад ператвараецца ў руіны. Тым не менш, гамільчане не шкадавалі апошніх сіл на дапамогу савецкай арміі і барацьбу з ворагам. Буйныя заводы горада былі вывезены за Урал і ўжо там зноў наладзілі вытворчасць. Завод «Камінтэрн» вырабляе форму для салдатаў. Запалкавы завод «Везувій» выпускае гранаты. На цукеркавай фабрыцы «Спартак» разліваюць бутэлькі з запальваючай сумесю. «Гомсельмаш» адлівае снарады для мінамёту. На адным з агітацыйных плакатаў тых часоў ёсць паказальны надпіс «Гомсельмаш зроблена на Урале». Калі захопнікі ўвайшлі ў Гомель, іх чакала расчараванне. Стратэгічна важных аб'ектаў у горадзе не засталося. Нягледзячы на абарону, Гомель быў захоплены 19 жніўня 1941 года. Наступіў жорсткі час акупацыі. Разам з Трэцім Рэйхам у горад прыйшлі разруха, пажары і галодная смерць. У цэнтры на сучаснай плошчы паўстання быў створаны перасыльны лагер для ваеннапалонных ДУЛАГ-121. За 2 гады існавання у ім загінулі больш за 100 тысяч чалавек. У музеі прадстаўлены асабістыя рэчы вязняў, якія паміралі ад знясілення і хвароб, драўляны абутак, кавалкі дроту, якім звязвалі рукі людзей перад смерцю. Многіх мірных жыхароў напаткала жахлівая пакутная смерць ад агню. Палілі цэлыя вёскі. Гэтая зямля, перамяшаная з попелам з мясцовых хатын. На Гомельшчыне захопнікі знішчылі 12 вёсак. Сярод іх Грушка, Ола, Смуга да іншыя. Фашысты аблівалі хаты адрыны бензінам, які прыносілі вось у такіх каністрах. Канкрэтную гэтую змяшалася 20 літраў смертаноснай вадкасці. Аднак народ Беларусі не змірыўся са здзекамі і гвалтам акупанту. На тэрыторыю Беларусі і Гомельскай вобласці распачаўся шырокі партызанскі рух. Аднымі з першых партызан Гомельскага краю былі Фёдар Паўлоўскі і Ціхан Бумашкоў. Яны стварылі атрад «Чырвоны кастрычнік», які разграміў варожы штаб і здабыў важныя дакументы. І менавіта гомельскія партызаны ўжывалі так званую партызанскую стрэлку. Прыладу клалі на рэйкі і пускалі варожыя эшалоны пад адхон. А на шашы рассыпалі так званы «часнык», ці смяротны вожак, гэта прыстасаванне з шыпамі з усіх бакоў. Яны ўпіваліся ў колы нямецкіх аўтамабіляў. Машына спынялася і тут жа трапляла пад партызанскі абстрэл. 26 лістапада 1943 года Гомель вызвалілі. Ён стаў першым абласным цэнтрам Беларусі, куды ўвайшлі савецкія войскі. Пераможным крокам па вуліцах горада прайшліся салдаты Беларускага фронта пад камандаваннем Константіна Константіновича Ракасоўскага. У музеі прадстаўлены асабістыя рэчы палкаводца, яго форма і ўзнагароды, а таксама абмундзіраванне іншых ваеначальнікаў, якія вызвалялі Гомельскую вобласць. Зала перамогі ў музеі асабліва ўрачыстая. Цэнтральнае месца ў ёй займае копія ордэна перамогі. Побач акт аб капітуляцыі фашысцкай Германіі, перададзены Міністэрствам замежных спраў Расіі. Надрукаваны на простай шэрай паперы. Па ёй нервова скачуць літары. Менавіта гэты дакумент стаў апошняй кропкай той жахлівай вайны. Побач зброя і уніформа знішчанага ворага. І асабістая біклажка Адольфа Гітлера, якую ў 1945 годзе здабыў капітан савецкай арміі Манько. Таксама ў зале перамогі ёсць цікавы стэнд, прысвечаны жанчынам, удзельніцам вялікай айчыннай вайны,
Сярод іх малодшы лейтенант Галіна Дакутовіч, штурман 46-го жаночага палка начных бомбардзіроўшчыкаў, Паліна Гельман ды іншыя. Захопнікі баяліся іх налётаў і называлі начнымі ведзьмамі. Іх лісты, дзённікі, вершы, асабістыя рэчы. Вайна, канечне, справа мужчынская. Але гэтыя жанчыны паказалі неверагодны прыклад таго, як можна любіць не толькі сваіх мужоў, сваіх дзяцей, але і сваю радзіму. Асобныя залы ў музеі прысвечаны сучасным подвігам беларускіх армейцаў. Сапраўдным героем нашых дзён стаў афіцэр расійскай арміі, ваенны лётчык першага класа Віктар Семёнавіч Воськін. 24 ліпеня 1992 года у небе над Гомелем ён праводзіў звычайны трэніровачны палёт. Але раптам у самалёта выйшлі са строю абодва рухавікі. Часу на прыняцце рашэння было менш за хвіліну. Воськін дазволіў экіпажу пакінуць борт, а сам стаў адводзіць 95-тонны бамбавік ад горада і нафтабазы. Скончыўшы манёр, лётчык вырашыў катапультавацца, але было занадта позна. Віктару Воськіну пасмяротна было прысвоена званне Героя Расійскай Федэрацыі і ганаровага жыхара Гомеля. Рэшткі самалёта і парашут – сумны напамін пра подвіг Віктара Семёновича. Распавядае музейная экспазіцыя і пра сучасную беларускую армію ды абарончую прамысловасць Гомельшчыны. Напрыклад, тут вы ўбачыце хлеб, які не чарсцвее да паўгода, тканіну для касмічных чаўнуў тыпу «Буран», якія не плавяцца і не гарыць, прыцэлы для баявых машын пяхоты, біноклі ды прыборы начнога бачання і многа іншае. На працягу 20-го стагоддзя выхадцы з Беларусі ўдзельнічалі ў многіх узброеных канфліктах па ўсім свеце. Тысячы нашых суайчыннікаў адправіліся ў Афганістан. Пра гісторыю той вайны, яе герояў і страты можна даведацца ў залі, прысвечанай воінам-інтэрнацыяналістам. Тут захоўваецца зброя і абмундзіраванне як савецкіх войскаў, так і душманскіх фарміраванняў. Сёння ветэраны той вайны прыязджаюць у музей з усіх куткоў былога Савецкага Саюза, каб ушанаваць памяць загінулых таварышаў. Экскурсія па Гомельскім музеі ваеннай славы будзе няпоўнай, калі не зазірнуць у яго філіял – музей крыміналістыкі. Гэта адзіная на Беларусі установа такога кшталту, куды можна трапіць без спецыяльнага пропуску. Дастаткова купіць білет. Музей крыміналістыкі можна параўнаць з дэтэктыўным серыялам, які складаецца з самых гучных гісторый з жыцця праваахоўных органаў, пачынаючы з 1917 года і да нашых дзён. Адна з такіх гісторый адбылася ў 20-е гады мінулага стагоддзя, у час росквіту новай эканамічнай палітыкі. Был зняволены узбекскай нацыянальнасці Тургун Хасанаў, прыехаў у Крым і прадставіўся кіраўніком Узбекістана, у якога скралі грошы і дакументы. Там афірысту паверылі і выдалі сапраўдную даведку аб тым, што ён, гэта старшыня ЦК Узбекскай ССР, Файзула Хаджаев. З такім дакументам мужчына ў белых камандорскіх штанах і замежным пінжаку пачаў падарожнічаць па СССР, атрымліваючы ад даверлівых чыноўнікаў грошы. І толькі гомельскі міліцыянер Матвей Хаўкін заподозрыў нядобрае і параўнаў партрэт гастралёра з фатаграфіяй узбекскага лідара. Махляр быў арыштаваны. Напэўна, вы здагадаліся, што ў далейшым гэты рэальны персанаж стаў адным з прататыпаў літаратурнага героя Остапа Бендера. І ўсё дзякуючы гомельскаму міліцыянеру, а дакладней супрацоўніку адміністрацыйнага аддзела. Менавіта такую назву тады мела міліцыя. Дарэчы, перад намі форма праваахоўніка тых часоў. Калі Остап Бендер жыў у нашы дні, то абавязкова захацеў бы наведаць музей крыміналістыкі ў Гомелі. Тут яму было б што наматаць на вус. У вітрынах музея прадстаўлена мноства падробных дакументаў,
фальшивых грошовых купюр розных краін свету, адмычкі любога віда і памеру, прадметы антыкварыяту, якія злачынцы спрабавалі вывезці за мяжу. Асобны стэнд у музеі крыміналістыкі прысвечаны міліцыянерам Гомельшчыны, якія загінулі пры выкананні сваіх абавязкаў. Гэта сапраўдныя героі мірнага часу. Музей ваеннай славы для жыхароў абласнога цэнтра – адно з найбольш папулярных месцаў культурнага адпачынку ў горадзе. Гамельчане кажуць, што нават завітаўшы сюды ў 10 раз, можна даведацца пра нешта новае. А ў святочныя дні прыходзіць усёй сям'ёй. І гледзячы на тое, з якой ахвотай ідуць сюды людзі, разумееш, што Гомельскі музей ваеннай славы бліскуча выконвае сваю функцыю, навучае, выхоўвае, праслаўляе.